prosimy, uświęcaj rodziny, uświęcaj każdego z nas. Ciebie prosimy, uświęcaj rodziny, uświęcaj każdego z nas. Марія, ти цудовна, Маті Бога, ми усі твої діти. Ти зорка на небі, ти Панна святая, ти до трона Бога нашого ведеш. Марія, ви Марія, у Бога різних ласт для нас проси, каб лепший був світ, у милості жив. О, Марія, борони своїх дітей. Марія, Аве Марія, у Бога різних ласт для нас проси, каб лет у милости жив. О, Марія, борони своїх дітей. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пане з вами. И с Духом Твоим. Мои дорогие, переживаем середу 4-го тижня Великого посту. Прагнем, триваючи у великопостном часе аднаўлення і яднання з Паном Богом, удзельнічаць у святой мшы і прасіць Яго аб патрэбныя ласкі, умацаванне нас у добрых пастанаўленнях, а таксама, каб Пан Бог вёў нас праз жыццё і адкрываў перад намі сваю прысутнасць у нашым жыцці. Святая мша, у якой мы сёння удзельнічаем, будзе ахвяравана ва ўсіх тых інтэнцыях, якія мы прадстаўлялі перад алтаром Маці Божай Яснагурскай, просячы, каб Пан Бог ласкава выслухаў, і калі такая святая Яго воля, учыніў тое, аб чым мы просім, а таксама, каб навучыў нас прымаць Божую волю у нашым жыцці. На пачатку перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі і недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна удзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна.
Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над намі. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Боже, Ты ўзнагароджваеш справядлівых, а грэшнікам, якія каюцца, даеш прабачэнне. Выслухай просім мольбы Твайго люду, каб, вызнаўшы нашыя правіны, мы маглі атрымаць іх адпушчэнне. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Я вислухаю тебе у час сприяльний, у день збавлення я допомогу тобі. Я заховаю тебе и зроблю заповетом для народа, каб обновить землю и поделить спустошенную спадщину, каб сказать вязням: виходьте, а тим, хто у темрі, покажитеся. Яны будуть пасвіться при дорогах, їх паші будуть на усіх висах узгорках. Яны не будуть голодать і смахнуть, і не ударить по їх ні спека, ні сонце, бо той, хто шкодує їх, накерує їх і проведе до криницю води. Оберну уся гори у дороги, і шляхи мої будуть узняти. Вось одни приходять здалек, і вось другие з полночі і з заходу, а іншие з землі синім. Спевайте, небесы, и веселися земля, горы, ускликните от радости, бо Пан сутешил свой народ и злитовался над своими убогими. И сказал Сион: Пан меня покинул, Пан забыл про меня. Ті забудзе жанчына про свое немаўля, каб не пашкадаваць сына у лоне свайго. Але калі б нават і забыла, я не забуду про цябе. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан милосердний і ласкавий, Пан милосердний і ласкавий, Пан милосердний і ласкавий, довготерпливий, шмат милостивий, Пан добрий до усіх, і милосердність Його над усіми створеннями Йогонними. Пан милосердний і ласкавий, Пан вірний во усіх своїх словах, і святий во усіх своїх справах. Пан підтримує усіх, хто падає, і підіймає усіх пригнічених. Пан милосердний і ласкавий, Пан справедливий на усіх своїх шляхах, і вірний во усіх своїх справах. Близький Пан до усіх, хто Його кличе, до усіх, хто кличе Його у правді. Пан милосердний і ласкавий,
воскресіння і життя, каже Пан. Хто вірить у мене, не помре навеки. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Хвала Тебе, Пане. Jezus odkazał Judejom: Ojciec mój dzielnicze dagэтуль, i ja dzielniczaju. За гэта юдэі яшчэ больш намагаліся забіць яго, бо ён не толькі парушаў шабат, але таксама называў Бога ўласным айцом, робячы сябе роўным Богу. Тады Езус сказаў яму адказ: сапраўды, сапраўды кажу вам, сын нічога не можа рабіць сам ад сябе, калі не ўбачыць айца, які робіць. Бо што робіць ён, тое і сын робіць падобным чынам. Бо айцец любіць сына і паказвае яму ўсё, што сам робіць. І пакажа яму справы больше, чым гэта, каб вы дзівіліся. Бо як айцец уваскрашае мёртвых і ажыўляе іх, так і сын ажыўляе тых, каго хоча. Бо айцец нікога не судзіць, але ўвесь суд аддаў сыну, каб усе шанавалі сына, як шануюць айца. Хто не шануе сына, той не шануе айца, які паслаў яго. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто слухае маё слова і верыць у таго, хто паслаў мяне, мае жыццё вечнае і не прыходзіць на суд, але перайшоў ад смерці да жыцця. Сапраўды, сапраўды кажу вам, надыходзіць гадзіна і ўжо надышла, калі мёртвыя пачуюць голас Сына Божага, і тыя, хто пачуе, будуць жыць. Бо як айцец мае ў сабе жыццё, так і сыну даў мець жыццё ў сабе. І даў яму ўладу вершыць суд, бо ён сын чалавечы. Не здзіўляйцеся гэтаму, таму што надыходзіць гадзіна, калі ўсе, хто ў магілах, пачуюць голас яго. І тыя, хто чыніў дабро, уваскрэснуць да жыцця. А тыя, хто рабіў зло, уваскрэснуць да асуджэння. Я нічога не магу рабіць ад сябе. Як чую, так суджу. І суд мой справядлівы. Бо я не шукаю сваёй волі, але волі таго, хто паслаў мяне. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Сядзем на хвілінку. Шановні брати і сёстры, можа, две думкі. Першая – это з першого читання. Я зраблю запаветам для народа, каб аднавіць зямлю. Чытанне з кнігі прарока Ісая, якая распавядае пра любоў Бога, якая распавядае вобразамі зразумелымі для чалавека таго часу. Але напрыканцы ёсць вобраз, які зразумелы, верагодна, для кожнага чалавека. Таму што праз вусны прарока Ісаі Бог кажа: ці забудзе жанчына пра сваё немаўля, каб не пашкадаваць сына свайго ў лоне. Апісваючы свае адносіны да чалавека, Бог ужывае вобразу маці, якая любіць сваё немаўля, малое дзіцятка. І задаецца пытаннем, ці забудзецца пра яго маці. І дадае, што нават калі яна забудзецца, то я у сваіх абяцаннях, у сваёй любові буду табе, чалавек, верны. Я ніколі не забуду пра цябе. Напэўна, мае дарагія, гэта адзін з такіх момантаў, у якіх Бог кажа пра прысутнасць, пастаянную прысутнасць у нашым жыцці. Часам здаецца нам, што Бог пра нас забыўся. Часам мы прыходзім з запытаннем: «Где Бог?» Таму што нас спаткала няшчасце, таму што мы видим зло, несправядлівасць, якое адбываецца па ўсім свеце, і мы задаемся пытаннем: дзе Бог? Ці ён чуе, ці ён выслухоўвае дагэтуль нас, ці можа ён усё ж такі нас пакінуў? Можа, мы сталі яму нецікавым? І напэўна, гэта адказ. Гэта адказ. Бог заўсёды побач. Бог не з'яўляецца прычынаю зла ў гэтым свеце.
прычынаю зла ў свеце з'яўляецца чалавечая воля і выбар. З'яўляецца ў якімсьці сэнсе дар Божы, які Бог так міласціва ахвяраваў чалавеку. І карыстаючыся гэтым дарам, чалавек робіць зло. Робіць, бо можа. І Бог у сваёй любові шануе волю чалавека, не хоча яго скрыўдзіць, не хоча быць неверны свайму абяцанню, не забірае гэтае абяцанне. Дае чалавеку магчымасць апамятацца, дае чалавеку час, каб нешта перамяніць у сваім жыцці. Напэўна, і ў нашым жыцці гэты час нам дадзены. Час, у якім Бог, не гледзячы на тое, што мы нешта там сабе надумалі, працягвае нас любіць. Мае дарагія, другая думка – гэта Евангелие сённяшняе. І тут прагучала, сапраўды, кажу вам, хто слухае маё слова і верыць у таго, хто паслаў мяне, мае жыццё вечнае. Тут Езус Христос фактычна аб'яўляе сутнасць нашай рэлігіі, бо калі мы запытаемся, навошта мы верым, навошта мы ўвогуле праяўляем якую-кольвек рэлігійную актыўнасць у гэтым жыцці. Ну, напэўна, можа, такое больш такое, скажем, правільны адказ быў бы гэта адказ Богу на яго любоў, але фактычна, каб мець жыццё вечнае. Каб мець жыццё вечнае. Каб атрымаць ад Бога той дар, які Ён нам абяцаў. Жыццё вечнае. Мае дарагія, гэта адна з фундаментальных праўдаў хрысціянскай веры аб тым, што, як сёння мы пачулі у Евангеліі, надыходзіць гадзіна, і ўжо настала, калі мёртвыя пачуюць голас Сына Божага. Іх тыя, хто пачуе, будуць жыць. Заповедь паўсюднага ўваскрашэння. Я вельмі часта пра гэта кажу на пахаванні, таму што, як бы гэта дзіўна не было, але гэта адна з тых праўдаў, пра якія хрысціянін ведае найменш. Я некалі была ў маім жыцці такая гісторыя і праца навуковая з сацыялогіі рэлігіі, якая рабілася на апытаннях. І былі праведзеныя апытанні, у якіх было два пытанні. Ці вы верыце ў ўваскрашэнне і ці вы верыце, што вы ўваскрэснеце? Ну вось працэнтаў, напрыклад, там хіба пад 80, я там не памятаю, але так досыць шмат хрысціян вераць усё ж такі ва ўваскрашэнне Езуса Хрыста. А вось у сваё ўласнае ўваскрашэнне верыць дзесьці толькі 30 пару хіба працэнтаў, як я там не мылюся, ўжо даўнавата было. 30 пару працэнтаў. Мае дарагія, тым не менш гэта фундаментальная праўда. Все мы хочам жыць вечна. У гэтым сэнс увогуле усёй нашай рэлігійнай актыўнасці, назовем гэта, усёй нашай веры. Погляд у вечнасць і клопат аб тым, якая яна будзе. І вось гэтая перспектыва жыцця, яна таксама можа быць розная, бо, як гаворыць сённяшняе Евангелие, уваскрэснуць усе, але адныя ўваскрэснуць да жыцця, а тыя, хто рабіў зло, ўваскрэснуць да асуджэння. Вось міма таго, што гэтае уваскрашэнне абавязкова будзе ў нашым жыцці, то вельмі важна, якім яно будзе. Якім яно будзе. І сённяшняе нашае жыццё, нашы адносіны з Богом паказваюць, на што мы спадзяемся. Ці ўсё ж такі нам не важна, і мы ставім на гэтае жыццё, на гэты свет, бо здаецца, што яно найважнейшае. Бо хтосьці можа сабе думае, а там невядома, бо ўсе кажуць, але ніхто адтуль не вярнуўся. Ці ўсё ж такі мы верым. Верым
і ставім на тое другое жыццё, якое паводле меркавання многіх не існуе, якога няма, у якога 70% хрысціян нават не вераць. І вось гэта пытанне ў Вялікім посце, оно вельмі актуальнае. На тое, каб мы адказалі. Навошта? Навошта мы ўсё гэта робім? Навошта мы ходзім да касцёла, молімся? Увогуле ўжываем якіясьці практыкі пакутныя, перажываем час Вялікага посту. Навошта? І гэта пытанне трэба паставіць абавязкова, каб мы дакладна ведалі навошта. А не так. Бо так было, бо так нас навучылі, бо так трэба. Гэта дрэнны адказ. Бо калі чалавек сабе ўсведамляе, ён тады мае ў сабе гэтую матывацыю. Ён знаходзіць сілы і разумее, для чаго. Бо адказ так трэба не матывуе чалавека. Таму няхай гэтая праўда будзе таксама з намі. Усе мы ўваскрэснем да жыцця вечнага. Ці верым мы ў гэта? Ці верым, што Езус Хрыстос, які уваскрасае, прыносіць нам жыццё, таму што, як мы сёння пачулі ў Евангеліі, Бог, Айцец, даў яму мець жыццё ў сабе, так, як ён гэтае жыццё мае. Амен. Перажываючы асаблівую прысутнасць Бога падчас святой імшы, прадставім яму нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён рупліва абвяшчаў усім народам, што Езус – гэта дарога, праўда і жыццё. Цябе просім. Молімся за ўсіх людзей, каб у плыні слоў яны змаглі распазнаць збавеннае Божае Слова. Цябе просім. Молімся за выгнанцаў, каб яны маглі вярнуцца на сваю радзіму. Цябе просім. Молімся за памерлых, каб у нябеснай айчызне яны радаваліся удзелу ў Божай хвале. Цябе просім. Молімся ва ўсіх тых інтэнцыях, якія мы прадстаўлялі перад алтаром Маці Божай Яснагурскай. Молімся таксама ў тых інтэнцыях, якія носім у глыбіні свайго сэрца і прагнем імі дзяліцца толькі з Богам. Цябе просім. Молімся за нас, каб разважанне над Божым Словам мела асвячальны ўплыў на нашае жыццё. Цябе просім. Усемагутны міласэрны Божа, прымі нашыя пакорныя просьбы і дапамажы нам весці святое жыццё. Праз Хрыста Пана нашага. Близко владарство Бога, навертайтесь и верьте у Евангелие. Близко владарство Бога, навертайтесь и верьте у Евангелие. Бог есть светло, и нема им ніякой темры. Близко владарство Бога, навертайтесь и верьте у Евангелие. Близко владарство Бога, навертайтесь и верьте у Евангелие. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і усьому костьолу святому. Усемагутны Божа, няхай моц гэтай ахвяры вызваліць нас ад наступства ў граху і, аднавіўшы жыццё нашае, здабудзе нам збаўленне праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з Духом Твоїм.
угору серце. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Бо Ты ласкава дазваляеш Тваім верным, зачышчаную душою ж, штогод радасна чакаць велікодных святаў, каб праз шчырую малітву і ўчынкі міласэрнасці, а таксама праз удзел у сакраментах адраджэння яны дасягнулі паўнаты ласкі дзяцей Божых. Таму з анёламі і арханёламі, з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй, хасанна на вышынях, благословленный той, хто ж приходить у ім'я Пана, хасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы дышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амен. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши,
які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Тебе, Пане, збаў нас ад усяго слога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое валадарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы, згодна з Твоей волей адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближняму знак спакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, бласлаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. О, душа Христова, святи мяне, тело Христова, захавай мяне, кроў Христова, напои мяне, о, вода з боку Христова, обмый мяне, мука Христова, умацуй мяне, о, добрый Езу, почуй мяне, у своих ранах укрый мяне, не дозволь мне Тебе покинуть. От ворога злого борони мяне, у годину смерти поклич мяне, и дозволь до Тебе прийти, каб со святыми хвалить Тебе на веки вечные. Амен. На веки вечные. Амен. Езу, дай силы, веди до Отца мяне. Езу, дай силы, веди до Отца мяне. Каб окунуся я у Его крыніцы. Езу, дай силы,
вяді да Айца мяне, Езу дай силы, вяді да Айца мяне, каб окунуся я у яго крыніцы. Езу дай силы, вяді да Айца мяне, Езу дай силы, вяді да Айца мяне, каб окунуся я у яго крыніцы. Молимся. Милосердный Боже, просим Тебя, не допусти, как принятый сакрамент стал для нас причиною осудження, бо Ти дав його Твоїм вірникам, як сродок збавлення, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. Крижу Христовый будь же привітаний, і навіки все будь ушанований. Де влада свету Христос Бог, смерть и шатана перемог. Де влада свету Христос Бог, смерть и шатана перемог. Крижу Христовый будь же привітаний, і навіки все будь ушанований. Кров, что покрыла раны усім, нам вызволение звільняє. Кров, что покрыла раны усім, нам вызволение звільняє. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кров Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кров Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кров Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды, и на веки вечные. Амен. Святый Арханёле Михале, бережи нас у змаганні, будь нам обороною супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ти, князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душов снують по світі. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.